Некаторыя з гэтых немаўлят з'явіліся на свет толькі учора. У спецыяльным аддзяленні радзільнага дома гарадской клінічнай бальніцы нумар 2 выходжваюць малых, якія нарадзіліся раней тэрміну, з крытычна малой вагой, нават меней за кілаграм. Высокатэхналагічнае абсталяванне і клопат медперсонала дапамагаюць вырашаць амаль усе праблемы са здароўем. Зразумела, бясплатна. На платнай аснове ва ўстанове прапануецца палата павышанай камфортнасці для маці і дзіцяці. Кошт 20 рублёў за суткі. А ў абласной спецыялізаванай клінічнай бальніцы дэпутат там дэманструюць апошнія дасягненні ў галіне афтальмалогіі, апарат, які выкарыстоўваецца для карэкцыі зроку. Все-таки после хірургіі эксімерлазерны определённый регрэс блізарукасці присутствует. У всех в разной степени он выражен. Сказать 100%, что это будет навсегда и вечно, нет, ни один хирург здравомыслящий вам этого не скажет. Но эффект, который мы добиваемся, мы стараемся всегда добиться такого эффекта, чтобы не пришлось потом идти на докоррекцию в ближайшее время, хотя бы лет 5-10, то, в принципе, результат хороший. Размова і аб замене крышталіка. Ва ўстанове прапануюць як бясплатны беларускі, так і платны імпартны аналаг. Кошт замежнага хрусталіка пачынаецца са 100 рублёў. Гэта, дарэчы, ў 6-7 разоў менш, чым было ўсяго некалькі гадоў таму. Пры з'яўленні новых кампаній вытворцаў на рынку цэны заканамерна зніжаюцца. 98% людзі пакупаюць імпартны хрусталік. Аперацыя абсалютна бясплатна. Чалавек у нас аплачвае толькі за расходны матэрыял. То есть хрусталік, там, если он хочет импортный там скальпель или жидкость там, которая используется импортно. Вот и все. А операция абсолютно бесплатна. Экспорт паслуг у ліку прыярытэтных задач установ аховы здароўя. Сярод лідараў у гэтым накірунку абласны клінічны кардыялагічны цэнтр. За медыцынскай дапамогай сюды звяртаюцца жыхары Расіі, Украіны, Германіі і нават Кітая. Мы очень активно развивали свой сайт. У нас собственный сайт, который в 2016 году на интернет-премии ТИБА занял первое место в разделе здравоохранения. Кроме того, мы заключили договор и с туристической компанией. За 9 месяцаў гэтага года ва ўстановы аховы здароўя за медыцынскай дапамогай звярнулася каля 11 тысяч жыхароў розных краін. Каб мясцовая медыцына была запатрабаванай, неабходна яе пастаянна ўдасканальваць. Так, сёлета пералік платных паслуг папоўнілі новыя віды ў галіне інструментальнай дыягностыкі, фізіятэрапіі, касметалогіі, стаматалогіі і лабараторнай дыягностыкі. Даходы ад аказання платных медыцынскіх паслуг за 9 месяцаў бягучага года склалі амаль 20 мільёнаў рублёў. У разліку на аднаго жыхара рэгіёна 13 рублёў 86 копеек. Тэмп росту ў параўнанні з мінулагоднім паказчыкам 107%. Высокія вынікі ў прыватнасці адзначаны ў Мазыры, Рэчыцы, Брагіне і Ельску. На пасяджэнні пастаяннай камісіі абласнога савета дэпутатаў вырашана працягваць удасканальваць работу ў інтэрнэце і сродках масавай інфармацыі. Таксама неабходна больш актыўна ўзаемадзейнічаць з упраўленнем спорту і турызму па прадастаўленні турыстам інфармацыі, звязанай з платнымі медыцынскімі паслугамі. Дмітрий Котаў, Ігар Марышчэнка, тэлерадыёкампанія Гомель.